Шановные сухграмадзяне, 25 сакавіка 1918 года была абвешчана трэцяя устаўная грамата Беларускай Народнай Рэспублікі, згодна з якой БНР аб'яўлялася незалежнай і вольнай рэспублікай. Сёння, адзначаючы гэта вельмі значнае свята ў гісторыі Беларусі, мы павінны ўсвядоміць гістарычную паралель, у якой на дадзены момант знаходзіцца Беларусь і яе народ. У тэксце трэцяй устаўной граматы былі такія радкі. Год таму назад народы Беларусі разам з народамі Расіі скінулі ярмо расейскага царызму, які найцяжэй прыціснуў быў Беларусь. Не пытаючыся народу, ён кінуў наш край у пажар вайны, якая чыста зруйнавала гарады і вёскі беларускія. Цяпер мы, Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, скідаем з роднага краю апошняе ярмо дзяржаўнай залежнасці, якое гвалтам накінулі расейскія цары на наш вольны і незалежны край. Больш за 1,5 гады таму мы зрабілі моцны крок, каб скінуць ярмо дыктатуры. Але, на жаль, наш край цяпер зноў кінуты ў вогнішча вайны, у якасці саўдзельніка агрэсіі ў дачыненні да сапраўды сяброўскага украінскага народу. Аднак у цяжары войн і выпрабаванняў куецца сапраўдная нацыя. 104 гады таму быў зроблены гістарычны крок, дзякуючы якому Беларусь існуе на палітычнай мапе свету, але сёння дыктатура стварыла пагрозу яе існавання. 19 чэрвеня 1988 года Павел Латушка прыйшоў на шэсце ў Карапаты пад Мінскам, месца, дзе пахаваны дзесяткі тысяч беларусаў і прадстаўнікоў іншых народаў. Эліта беларускай нацыі, якая была рэпрэсавана жудаснай дыктатурай. Ён пайшоў пад бел-чырвона-белым сцягам, каб разам з іншымі беларусамі сказаць гучна, моцна і ад усяго сэрца і душы, што мы нацыя, якая мае гісторыю, а значыць, мае будучыню. Былі дубінкі, быў слезацечны газ, і ён вярнуўся дадому з сінякамі, але задаволены тым, што мог гэта зрабіць разам з іншымі. Гэта быў мой бацька, Павел Латушка. А пазней былі святы 25 сакавіка, і не было мітынгу ці шэсця, якое б ён не падтрымаў, нават будучы вельмі хворы. Заўсёды з ім быў бел-чырвона-белы сцяг, як сімвал нашай прагі да незалежнасці. І сёння я, Павел Латушка, сын свайго бацькі, маю вялікі гонар сказаць вам, шаноўныя беларусы, суграмадзяне. Тыя пакуты, якія нёс за сваю гісторыю беларускі народ, яны не марныя, яны прывядуць да нашай лепшай долі. І тыя пакуты, якія выпалі на долю беларусаў са жніўня 2020 года, тая кроў, якую пралілі ўжо і праліваюць зараз беларусы, якія змагаюцца на баку Украіны, тыя цяжкія палітычныя рашэнні, якія мы сёння прымаем, яны пацвярджаюць, што беларусы еўрапейская нацыя, якая стварыла сваю дзяржаўнасць. Дзяржаўнасць на тых прынцыпах, на якіх яна была абвешчана 25 сакавіка 1918 года. Прынцыпах волі і незалежнасці. Вельмі сімвалічна, што ў такі гістарычны момант, як і 104 гады таму, мы можам падтрымаць заяву Святланы Ціханаўскай, якая ўзяла на сябе адказнасць адстойваць незалежнасць і нацыянальныя інтарэсы Рэспублікі Беларусь і абвясціла аб стварэнні пераходнага кабінету як нацыянальнага органа ўлады Рэспублікі Беларусь. Лічу палітычна вельмі важным неадкладна увасобіць гэтую заяву ў жыццё і прыступіць да фарміравання абвешчанага кабінета, які павінен пачаць выконваць функцыі нацыянальнага органу ўлады Беларусі. Акрамя таго, на падставе антываеннага руху нам неабходна стварыць нацыянальна-вызваленчы рух, паколькі Беларусь зараз фактычна з'яўляецца акупаванай тэрыторыяй на чале з марыянеткавым урадам, які павінен быць канчаткова не прызнаны на міжнароднай арэне. І, безумоўна, зараз вельмі важна падтрымліваць беларусаў-добраахвотнікаў, якія са зброяй у руках, коштам свайго жыцця пад бел-чырвона-белым сцягам змагаюцца за свабоду, суверэнітэт і незалежнасць не толькі Украіны, але і нашай роднай Беларусі. У гістарычныя моманты неабходна прымаць гістарычныя рашэнні. Жыве Беларусь!